З намі ў спартзале быў хлопец, Саша Віхор. У яго ад стрэсу пачаўся нервовы зрыў, ён не зусім сябе адэкватна паводзіў, іх не слухаўся. І калі ён павярнуўся і пачаў нешта там клікаць маму і нешта там, каб яго выпусцілі, тады да яго падляцелі і пачалі яго біць так, што гэта было проста жэсць. Па-мойму, былі два чалавекі з дубінкамі, якія збівалі яго з усёй сілы. Потым нас этапавалі ў гомельскае СІЗА. Гэта быў мікраўтобус, але з такімі ж адсекамі, як аўтазак. У мяне быў адсек зусім вельмі маленькі. Вось нас туды з Сашам улезла двое, больш проста фізічна не ўлезла. Там была толькі такая маленькая дзірачка, ў якую паступала паветра. Было вельмі душна і практычна няма чым дыхаць. Там людзі сядзелі літаральна адзін у аднаго на шыі. Скажам так, піхалі як селядцоў у бочкі. У Сашы пачаўся псіхоз. Ён там біўся і крычаў, хацеў, каб яго выпусцілі. Ён думаў, што гэта бабуля з ім гуляе, ці нейкія бацькі. Яны, каб яго супакоіць да нас у гэты адсек, пырснулі з балончыка пярцовым газам. Калі нас вось толькі пагрузілі, ён быў першы, мяне потым да яго падсадзілі. Ён пачаў крычаць, там цёмна было, замкнёнае памяшканне, няма паветра. І калі ён пачаў крычаць, да нас пырснулі такім балончыкам. Нас усіх разгрузілі, а Сашу Віхора пакінулі. І сказалі ахове, што гэта тыпу ваш кліент. У такім сэнсе, што гэтага наркамана трэба правучыць, трэба збіць. Яны думалі, што ў яго адхадняк ад наркотыкаў. У 3 гадзіны 35 хвілін 12 жніўня Саша памёр.